Пане, дай мне гэтай вады. Менавіта гэта фраза з евангельскай сцэны стала дэвізам СМЭП у 2018 годзе. На працягу 6 дзён сельзянская моладзь крочыла да Бослаўскай святыні. І кожны дзень яны разважалі над тэмай, якая дапамагала зразумець увесь дэвіз пілігрымкі. Пілігрымка атрымалася вельмі вясёлай, цікавай і, спадзяемся, прынесла добры плён. Нават халоднае надвор'е і моцны дождж у апошні дзень не перашкодзілі пілігрымам дайсці да канчатковай мэты і сустрэцца з Маці Божай. Узгадаць цікавыя і блізкія пілігрымаўскаму сэрцу моманты дапаможа кароткі відэарэпартаж. Убер, пилигримовский Убер. Всем привет!
своими курточками, чтобы я видел, что вы работаете. Молодец. Молодец, Пилигримка. Таким був СМЕП 19. Ужо пачынаем рыхтаваць наступны юбілейны 20-й СМЭП. Не згубіце магчымасць сустрэцца з Богам, з сябрамі і з усёй селезянскай сям'ёй. Ставьте подобайки, подписывайтесь на наш канал и до новых встреч! З Богом!